Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашым добраранку! І чим ми сьогодні будемо здивляти наших глядачів? А я уже для іх штосьці приготував. О, что приготовил? Покажи! Вось, гляди, солодкая, смачная. Я нечто не верю, что ты яе сам приготовил. Пробач, Лесік, і я так само. Мне здається, що ти яе у магазині купив. Ти не так зрозуміла. Купив у магазині, а вось падрыхтаваў для наших глядачів. А як же яны пачастуюцца праз тэлеэкран? Лесік, ты ж вучоны і не прадумаў гэта. Да не, Касечка, я сёння пачастую наших глядачів ведамі про халву. А пачаставацца ёю яны самі ў любы момант змогуць. А гэтая халва нам? Вам, дзяўчынкі. Але спачатку я раскажу некалькі цікавых фактаў пра яе. Вось, сябры, вы, напрыклад, ведалі, дзе з'явілася халва? У Турції ці Єгипті. А можа, у Бразіліі? Цудоўна, што вы ведаеце столькі краін. Але не, халву прыдумалі у Іране шмат гадоў таму. А з чаго увогуле гатуюць халву? Самая распаўсюджаная – семечак сланечніка. Яе так і называюць – сланечнікавай халвой. Атрымліваецца, што мы частуемся семечкамі? Практычна так. Але гэта ж, вельмі смачна. Ой, смачней за самі семечкі. А з чого яшчэ яе робять? З арахісу. Арахіс я люблю. І я таксама. Ёсць яшчэ кунжутная халва. А на смак яна такая ж? Трошечки не, Дарына. Кунжутная халва мае лёгкую гаркавасць. Такая халва можа быць белай і цёмнай. Якая халва яшчэ існуе? Яшчэ ёсць халва з арэхаў, грэцкіх ці міндальных. А з чаго увогуле гатуюць халву? Цікавае пытанне, Дарына. Зараз усё і раскажу. О, калі ласка, Лесік, мы з захапленнем слухаем. Халву гатуюць як чароўны эліксір. Спачатку семечкі ці арэхі здрабняюць у густую пасту. Пасля вараць цукровы сіроп. Так лёгка? Давайте самі зробім. Гэта яшчэ не ўсё, Кася. Пасля сіроп хутка заліваюць у пасту і хуценька вымешваюць спецыяльнай лапаткай. Так халва атрымаецца салодкай і смачнай. Слухаць вельмі цікава, але хацелася б паглядзець, як яе робяць. Ты прапануеш яе прыгатаваць? Я толькі за. Прыгатуем мы абавязкова, але пасля. А зараз давайте паглядзім відэаролік пра вытворчасць халвы. Як цікаво і так смачно. Пальчики оближеш. Салодкий ранок у нас атрымліваецца. Мне здаецца, я могла б злопаць самую вялікую халву ў свеце, прычым сама. І ні з кім бы не падзялілася? Спачатку мне трэба ўбачыць, як выглядае самая вялікая халва ў свеце, а потым я змагу адказаць, буду дзяліцца ці не. Самая вялікая халва важыць прыкладна 4,5 тонны. Гэта вага афрыканскага слана, гэта вялізная гара. А стварылі такую халву ў Казахстане ў 2021 годзе. Мне здаецца, Кася, ты б сама такую халву не з'ела. Але пачаставалася б абавязкова. У гэтым мы упэўнены. А я вось зараз падумала, а навошта ўвогуле есці халву? Што ёй карыснага, акрамя салодкасці? Шмат чаго, Кася. У халве вялікая колькасць вітамінаў. Яны дапамагаюць табе лепш вучыцца, развіваць памяць, вырашаць складаныя задачы. Халва надае энергіі. Мне патрэбна энергія. Зараз усё будзе. Але спачатку давайте паглядзім цікавы мульцік.
Я не перестаю здзіўляцца таму, якія незвычайныя жывёлы і птушкі жывуць на нашай планеце. Я вельмі люблю даведвацца пра штосьці цікавае з жыцця птушак і жывёл. Калі ласка! Запрашаем цябе, Дарына, і ўсіх нашых гледачоў у невялікае лясное падарожжа. Уладкоўвайцеся і уважліва глядзіце на экран. І ўсё запамінайце. Ведаеце, а у птушак і жывёл, як і ў чалавека, ёсць свой характар. Несумненна. Вось, напрыклад, сланы вельмі добрыя. Так, а арлан белахвост вельмі агрэсіўны. Так, Кася, але гэтай птушцы неабходна быць такой. Арлан белахвост ахоўвае сваю тэрыторыю і не любіць, калі хтосьці яму перашкаджае. Таму ён выглядае вельмі грозным. А яшчэ, Лесік, я ведаю, што арлан белахвост цудоўны лятун. Ён здольны знаходзіцца ў паветры гадзінамі, каб адшукаць сабе ежу. Лесік, а ты ведаеш, што арлана белахвоста яшчэ называюць марскім арлом? Так, гэта таму, што ён часта жыве каля мора? І не толькі каля мора, таксама каля рэк і азёраў. Знаходзіцца побач з вадаёмамі гэтым птушкам вельмі падабаецца. Таму арланы яшчэ і добрыя плыўцы, але плаваюць яны не часта, а толькі ў выпадку неабходнасці. Часцей за ўсё тады, калі трэба злавіць здабычу ці перабрацца на другі бераг. Яшчэ арлан птушка, якая любіць вышыню. Дакладней, вельмі любіць. Таму сваё гняздо будуе часцей за ўсё на высокіх дрэвах альбо на скалах. І карыстацца адным гняздом ён можа шмат гадоў. Арлан белахвост вельмі разумная птушка. Напрыклад, ён прыдумвае сабе прылады для палявання. Дзеля гэтага бярэ галінкі дрэў. Ці проста ловіць патокі ветру, каб лятаць і пры гэтым эканоміць энергію. Яшчэ ў арлану добры зрок. І ніякія акуляры не патрэбны. Арлан бачыць вельмі далёка. Нават чалавек не можа пахваліцца такім вострым зрокам. А гэта птушка можа. А ці магчыма сустрэць гэту птушку у нас у Беларусі? Магчыма, але гэта сустрэча табе не спадабаецца. Агрэсіўны характар арлана не дасць табе з ім пасябраваць. Ну, пра гэта я ўжо ведаю. Таму пры сустрэчы блізка падыходзіць не буду. На усялякі выпадак. Так што не будзем перашкаджаць арлану белахвосту, а лепш пажадаем яму высокага палёту. Дзякуй за цікавае знаёмства. А зараз самы час запрасіць усіх на мультфільм. Глядзім, сябры! Сябры, а ў мяне да вас пытанне. І якое ж? Вы, можа, здзівіцеся, калі я скажу, што да аблокаў можна дакрануцца. Няўжо гэта праўда? У нейкім сэнсе так. Тады расказвай! У Турцыі ёсць адно незвычайнае месца. Яго называюць Памукале, альбо баваўняны замак. Нічога сабе, якія прыгожыя снежныя горы. Гэта горы, але такому снегу не страшна спякота. Значыць, гэта не снежныя горы, а горы з аблокаў? Добра, адкрыю вам сакрэт. Гэта не аблокі і не снег, а камень, які атрымаўся дзякуючы таму, што вада тут багатая на кальцый. За сотні стагоддзяў з яго склаўся каскад бялюткіх тэрас з басейнамі. А купацца ў такім басейне можна? Можна, і нават неабходна. Вада ў гэтых месцах вельмі карысная і цёплая. Тады збіраемся і едзем. Абавязкова. Але не так хутка, сябры. У нас ёсць важная справа. Якая? Трэба разам з нашымі гледачамі паглядзець цікавы мультфільм. Надышоў час развітвацца. Але хутка сустрэнемся зноў. Даведаемся шмат цікавага. І абавязкова паглядзім любімыя мультфільмы. А вам жадаем, каб гэты дзень прайшоў лёгка і весела. Ну а зараз нагадаем, дзе і калі адбудзецца наша наступная сустрэча. Як заўсёды, зранку У нашым добраранку!
ранку!